Першая палова кастрычніка стала занадта багатай на аварыі ў нашым рэгіёне. Магчыма, гэта звязана з сезонным пагаршэннем надвор'я. У аварыях, на жаль, цярпелі не толькі аўтамабілі, але і людзі, у прыватнасці пешаходы. 4 кастрычніка ў аварыях у Воршы пацярпелі як мінімум 2 чалавекі. Днём у цэнтры гораду на скрыжаванні вуліцаў Леніна ды Міру не працаваў светлафор. І відавочна, што ў канкрэтным выпадку менавіта гэта стала прычынай аварыі. Жанчына і мужчына пераходзілі дарогу з боку цэнтральнай плошчы. У гэты час па вуліцы Леніна рухаліся 2 аўтамабілі. Аўтамабіль бліжэйшы да пешаходаў змог іх заўважыць і прыпыніцца. Затое аўтамабіль, які ехаў наступным па суседняй паласе, не мог заўважыць людзей. І спыненне свайго суседа па дарозе таксама не заўважыў. Прыблізна тое ж адбылося і з пешаходамі. Мужчына спыніўся перад аўтамабілем, а жанчына не выявіла такой асцярожнасці, ды трапіла пад колы аўто. 64гадовую жанчыну ў выніку накіравалі ў лякарню. А вечарам таго ж дня аварыя адбылася на вуліцы Шклоўскай. Мужчына на мапедзе перавозіў ураджай. Сыходзячы з інфармацыі ДАІ, можна зрабіць выснову, што ён не ехаў на двухколавым транспарце, а перавозіў яго праз дарогу і ў выніку трапіў пад машыну. 74гадовы ўладальнік мапеду таксама трапіў у лякарню. І гэта не адзіная аварыя 4 кастрычніка, але іншыя абышліся без пацярпелых. Падобна, што на тым жа тыдні, хаця ДАІ не паведаміла дакладныя даты здарэння, 85гадовая жанчына трапіла пад кола легкавога аўтамабіля на прывакзальнай плошчы. На відэа, якое апублікавала аўтаінспекцыя, бачна, што кіроўца пасля таго, як збіў жанчыну, яшчэ і адцягнуў яе на сярэдзіну дарогі, ды паехаў далей. ДАІ знайшла вінаватага ў аварыі, а жанчына памерла ў лякарні. Цяпер кіроўцу будуць пераследаваць у крымінальным парадку адразу паводле некалькіх артыкулаў, у тым ліку за пакіданне чалавека ў смяротнай небяспецы і аварыю са смяротным вынікам. Вечарам таго ж дня аварыя адбылася на з'ездзе з трасы М1 у бок Воршы каля Аршанскага скрыжавання. Ахвярай стала жывёла. Лось перабягаў дарогу і загінуў пад коламі аўто. У ласёў сезон так званага гону. Адпаведна, такія аварыі могуць быць нярэдкасцю.